25 сакавіка для мяне гэта сімвал. У кожнага народа, у кожнай нацыі павінны быць сімвалы, которые эту нацыю ідэнтыфікуюць, которые аб'ядноўваюць, і которые служаць прыкладам і клічуць наперад. Калі так параўноўваць з іншымі прыкладамі, то для мяне, як для грамадзяніна Рэспублікі Беларусь, 25 сакавіка гэта як для хрысціяніна, напрыклад, паўстанне Хрыста з мёртвых. Той, хто прызнае паўстанне Хрыста з мёртвых, той толькі можа лічыць сябе хрысціянінам. Бо гэта аснова, гэта сімвал, гэта тое, да чаго трэба доўжыцца, што цябе ідэнтыфікуе. І вось 25 сакавіка для беларуса это такі ідэнтыфікатар. Той, хто святкуе 25 сакавіка, это патрыёт Беларусі. Той, хто не святкуе, тут могуць быць два варыянты. Это вораг, або гэта чалавек, который не разумее значэння гэтага свята.